Добрага ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку! І сённяшні дзень я прапаную пачаць з... Глеб, барабанны дробат! Калі ласка. Сюрпрызу! Кася, я, вядома, рыхтаваўся да праграмы, але вось так, у першую хвіліну пажадаць, каб зараз жа быў сюрпрыз. Лесик, ты не зразумеў. Я не пажадала, а падрыхтавала сюрпрыз для ўсіх. Гэта вельмі прыемна. І нечакана. Такая я сёння раптоўная. Кася, а што гэта за сюрпрыз? Уявіце, я адшукала кампанію неверагодных прыгажуноў, якія нават згадзіліся пазіраваць для нашай праграмы. Ого, і што гэта за прыгажуны? Знаёмцеся, высакародныя алені. О, алені мне так падабаюцца. Я пра іх шмат чытаў і вельмі хацеў паглядзець на іх зблізку. Мары здзяйсняюцца, Лесик! Так, сябры, паводзьце сябе, калі ласка, ціхенька, бо аленям не падабаецца, калі ім перашкаджаюць. Бачыце, як яны пільна углядаюцца ў гасцей. Не хвалюйцеся, высакародныя асобы. Мы вас не патурбуем. Між іншым, 2 стагоддзі таму гэтых прыгажуноў на Беларусі не было. На жаль, гэта так, бо на іх палявалі. Але дзякуючы зубрам, зараз мы можам назіраць за гэтымі велічнымі істотамі. Так, не здзіўляйцеся. Аднойчы гасцям нашай зямлі вельмі спадабаліся зубры. І яны выменілі 5 магутных волатаў на 20 аленяў. Дзякуючы абмену, зараз у нас больш за 40 000 гэтых неверагодна прыгожых і моцных жывёл. Пагадзіцеся, у аленях уражвае ўсё. І памеры, і важная постаць, і велізарныя прыгожыя рогі. Бачыце, калі звяры вырашаюць размяцца, яны быццам мераюцца, у каго рогі больш. А яшчэ алені сапраўдныя чэмпіёны па бегу і скоках. Так, хуткасць гэтых велічных істот можа дасягаць 80 кіламетраў за гадзіну. Гэта значыць, алень можа пасапернічаць з аўтамабілем, а скокнуць на адлегласць у цэлых 9 метраў і на 2,5 метра у вышыню. Гэта значыць, алень можа пераскочыць аднапавярховы дом. Аб цягавітасці аленяў гаворыць і той факт, што за год яны пераадольваюць каля 5000 кіламетраў. Так што, без сумненняў, алені сапраўдныя чэмпіёны сярод жывёл. Цікава, што гэтым чэмпіёнам не падабаецца жыць у статку, як многія думаюць. Вялікая колькасць аленяў на полі – рэдкасць. Так што нам вельмі пашанцавала іх убачыць разам. Жывуць яны сем'ямі па 3-6 асобін. А калі абараняюцца ад драпежнікаў, могуць згрупавацца. А яшчэ алені любяць разам пацілкавацца. Узімку людзі рыхтуюць глыбока ў лесе пачастункі для жывёл. Сена, зерне і абавязкова соль. Так, соль для аленяў лепшы прысмак. Такі, як для нас цукеркі і печыва. Добра, Кася, што ты дамовілася з гэтымі прыгажунамі, каб яны падпусцілі нас так блізка. Інакш у нас не атрымалася пазнаёміцца, бо аленяў выдатны нюх. Яны могуць пачуць незнаёмы пах ажно за 200 метраў. Ого, і тады паспрабуй дагнаць гэтых спартсменаў, каб даказаць, што не хацеў нічога дрэннага зрабіць. Мне здаецца, мы спадабаліся аленям. Значыць, будзем сябраваць далей. Кася, дзякуй за такое цудоўнае знаёмства з гэтымі гордымі жывёламі. Мой сюрпрыз атрымаўся? Яшчэ як! І нам, і гледачам алені так спадабаліся. Значыць, зараз сюрпрыз з вас, хлопчыкі, для мяне і гледачоў. Сюрпрыз, кажаш? А мультфільм падыдзе? Вядома! Тады глядзім. Сябры, як вы думаеце, што агульнага паміж музыкай, лялечным тэатрам, казлом і ямай? Музыка, лялечны тэатр, казёл, яма – складаная задача. Да ўсё проста, Глеб. У нейкім лялечным тэатры ёсць спектакль пра козліка, які спявае. А яма тут пры чым?
Яму Лесик придумаў, каб нас заблытаць. І нічога я не придумав. О, калі так, расказвай, якая сувязь паміж ямай, козлом, лялечным тэатрам і музыкай. Расскажу с задовольнением. А вы подрыхтуйтеся здзіўляцца. Ого! Вы толькі паглядзіце, драўляныя козлікі самі скачуць пад музыку. Можна сказаць і так, бо мастацтва ОРТК сапраўды выглядае чароўна. Ніколі такога не чуў. І я не чула. Лесик, хутенька расказвай, як у драўляных цацак быццам у жывых атрымліваецца рытмічны танец. У гэтым і ёсць галоўны сакрэт ОРТК. Мы бачым музыканта, перад ім падстаўка. На падстаўцы металічныя стрыжні з прымацаванымі цацкамі. А чаго мы не бачым? Таго, што знаходзіцца пад падстаўкай. А што там? Прывязаныя да стрыжняў лёскі, якія цягнуцца да рукі выканаўцы. Вось яно што. Атрымліваецца, што калі музыкант грае энергічную мелодыю, то ўсе яго рухі перадаюцца марыянеткам. І яны пачынаюць скакаць і танцаваць у рытме мелодыі. Якое дзіўнае і захапляльнае відовішча. І вось што агульнага паміж лялечным тэатрам, козлом і музыкай. Лесик, а ты яшчэ гаварыў пра яму. Яма пры чым? Назва мастацтва ОРТК перакладаецца з казахскай мовы як казёл, які трапіў у яму. Ор. Яма ці роў. А таке козёл. Правільна. Лічыцца, што ў старажытнасці мастацтва імітавала звычкі дзікіх жывёл, якія трапілі ў паляўнічую пастку. Ой, як добра, што зараз гэта засталося толькі мастацтвам. Прычым вельмі віртуозным. Музыкант адначасова іграе мелодыю на домбры і кіруе адной ці некалькімі лялькамі. Хлопчики, хлопчики. Што, Кась? А давайте вы змайструеце у нас у Добраранку такую подставку с козликами. Кася, а ты навучишься іграць на домбры? О, навучуся і буду запрашаць усіх на незвычайныя канцэрты. Кася, давай подумаем про гэта пазней. Чаму пазней? Я ўжо ўсё вырашыла. Кася, зараз час Добраранка. І трэба ўключаць гледачам чарговы мультфільм. Ой, я так захапілася, што і на мультик забылася. Лесик, але мы абавязкова вернемся да гэтай тэмы. Абавязкова. А зараз мультфільм, сябры. Сябры, а цяпер у мяне да вас пытанне. Ці верыце вы, што на дарозе можна сустрэць цацачнае аўто? На сапраўднай дарозе? Цацачнае? Упэўнены, што нельга. Гэта калі па правілах, а раптам хтосьці правілы парушыў і выехаў на дарогу на цацачнай машыне? Кася, гэта дрэнна скончылася. Не, сябры, ўсё адбываецца па правілах. Цацачная машына – паўнавартасны ўдзельнік дарожнага руху. Ого! Я хачу гэта ўбачыць. І я таксама. Ну, раз вы так зацікавіліся, то глядзіце. Вось такі аўтамабіль цяпер можна ўбачыць у Англіі. Між тым, гэта першы цацачны аўтамабіль, які дапусцілі на дарогі. Цацачны? Ды не зусім. Нумары ў аўтамабіля, як я пагляджу, сапраўдныя. І фары ёсць, і руль. Машына ўвогуле выглядае як сапраўдная, толькі маленькая. Маленькая, але хуткая. Такая машына можа разгнацца да 35 км у гадзіну. Ого-го! Лесик! Ведаю, што ты зараз скажаш. Хочаш такі ж аўтамабіль? Ага, хочу! Але перарабіць такую машыну з дзіцячай да таго, каб яе дапусцілі на дарогі, было непроста. Нічога, Лесик у нас разумнік, я ў яго веру. Кася, ты спярша вызначыся, што табе больш патрэбна. Незвычайны музычны інструмент, які ты прасіла раней, ці машына? Мне ўсё патрэбна, але я падумаю, з чаго пачаць. Правільна, падумай, Кася. А мы пакуль адпачнём і паглядзім мультфільм. Вы адпачывайце, а я буду глядзець і думаць адначасова. Ну што, Кася, падумала? Пра што? Прабач, Лесик,
я вельмі мультиком захапілася. Ой, ён мой любимый. Вось такая у нас Кася. Увесь час чымсьці захапляецца. Дык пра што я павінна была падумаць? Мы табе нагадаем пазней, бо зараз час развітвацца. Шкода. Але наперадзе новы дзень. Сябры, няхай ён пройдзе карысна, Паспяхова. І абавязкова весела. а нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу, якая адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не проспите!